Інтернет трішки не хоче розчехлити. О, розчехлився. Нет, заєбісь. Вітаю одразу пана Ікса у чатіку нашому і вітаю так само всіх, хто тим чи іншим способом у гэты цудоўны нядзельны вечар потрапіў до мяне на эфір. Калі там ёсць нейкія праблемы з гукам або відэа, напішыце, таму што здаецца, все мае быць норм. Мне тут нейкую помылку выдае, типа відео там. Але гэта ўсё херня. Все плюс-мінус норм працуе. У прынцыпе, на гэтым тыдні нічога такога звыш глобальнага не адбылося, але знову хедлайнерам усякіх навінаў быў Трамп. Пан Ікс, вроді все норм. Ну, якщо все норм, тоді продовжимо, як є. Знову хедлайнером усіх подій був Трамп, і такія сабе навіны, але, скажем так, прыемныя, цікавыя, ёсць пра што паразважаць, ёсць над чым падумаць, і ёсць што, скажем так, зацвердзіць з таго, што я ўжо казаў. Ну і пачнем з таго, што Трамп скасаваў, адмяніў сустрэчу з Пуціним, якая там, нібыта ўжо ўсе казалі, што вось нібыта аўторак там дамовіліся, Трамп сустракаецца з Пуціним у Будапешце, там ужо і гэты Орбан там вылез, таксама вялікі міратворец. Все пачалі ўжо казаць, што все, Трамп сустракаецца з Пуціним, і еўрапейчыкі там всялякія таксама пачалі трымцець ад таго, што нібыта все там правал, фіаска ўсіх іхніх планаў стасоўна таго, што як яны там хацелі ціснуць і паўплываць на Трампа, каб ён сустракаўся з Пуціним, і тыпу ўсё, правал, фіаска. Але даволі хутка Трамп пераабуўся і сказаў, што з ніякім Пуціним я сустракацца не буду, і в прынцыпе гэта ўсё марнатравства часу. Яго час нібыта там баць колькі коштуе, вось таму ён сустракацца з Пуціним проста ось пра штосьці паразмаўляць не будзе. Вось, пры гэтым пачаліся ўсе такія маніпуляцыі з боку МЗС у Расіі, там гэты чалавек, Лаўроў, пачаў там казаць, што мы там перадалі нашае бачанне таго, як мае там все скончыцца, але нібыта дыялог працягваецца, але па факту ніякага дыялогу ўжо не існуе. Ось, што паўплывала на ось такую, скажем так, кардынальную змену думак Трампа стасоўна ось сустрэчы з Пуціним. Многія павязваюць гэта з Рубіо. Тому што нібыта Рубіо мае там такі вялікі ўплыў у камандзе Трампа, што ось стары пердуны Вітков, які там размаўляў з Пуціним і пра ўсё ты падамаўляўся, ён не такі ўплывовы, як Марко Рубіо, і нібыта хапіла вось гэта перакананне таго, што Рубіо запэўніў Трампа, што падчас гэтых сустрэчаў усялякіх з Пуціним, які ні да чога не прыводзяць, Трамп толькі губляе, скажем, лічныя балы, ось, і толькі падштоўхвае Расію працягваць займацца тым, чым яна, в прынцыпе, займаецца апошнія гады. Ось, і Трамп гэтую сустрэчу скасаваў. І не толькі скасаваў сустрэчу, але яшчэ там і трошкі санкцыяў падкінуў. Але санкцыі, скажем так, шчыра кажучы, сціплыя. Сціплыя в плане, што можна было штосьці больш глобальнага там накідаць, да таго ж там, калі верыць таму ж самому Ліндсі Грэму, які там распавядаў, што там цэлыя законапраекты ляжаць у Сенаце, і толькі у Сенаце і Кангрэсе. Толькі чакаюць, каб правильно, просто Трамп даў зялёнае святло, каб гэтыя працэсы пачаліся, і там нібыта такія руйнавальныя санкцыі, што ні адна эканоміка нічога там не вытрымае.
Але ўсё вельмі так абмежана адбылося. Ось былі ўведзены санкцыі супраць ойлу, яшчэ там некаторых нафтагазавых кампаніяў. Ось і ўведзеныя мыта для тых, хто купуе нафту. Ось пасля чаго пачаліся заявы прадстаўнікоў Індыі і Кітаю. Кітай запэўніў, што ён скараціў пакупку расійскай нафты ў марскія шляхі. Ось, ну, таму што гэта проста можна пракантраляваць. А па зямлі нічога не пракантралюеш. Там вазі, не перавазі. Там гэта не пабачыць. Ну, шчыра кажучы. І Індыя. Індыя таксама, каб не патрапіць пад гарячую руку трампаўскіх мытаў, таксама заявіла, што яна там максімальна майже да нуля абмежуе пакупку расійскай нафты, толькі каб патрапіць пад гэтыя потужныя эканамічныя санкцыі з боку Сполученых Штатаў. Економіка – це довга пісня, тому санкції – це гра вдовгу, потрібні конкретні дії. Ну, зрозуміло, що економіка – це не тое, що ти там щось зробив, ніяку кнопку натиснув, і воно все там обвалилося. Як, наприклад, скіни у Counter-Strike 2. Після обновлення, які там обвалилися просто мгновенно, оказується. Тое, що там їхня редкість стратилася по факту. З эканомікай краіны такое аднаўленне, калі можна так сказаць, зрабіць значна складаней. Ну і звычайна Путін таксама заявіў, што нібыта Расіі ўсё роўна на гэтыя санкцыі, яны ні на што не паўплываюць, і ціснуць такім чынам на Расію не мае ніякага сэнсу. Россия великая страна, а все остальные страны нам завидуют. Ну, это калі перакладаць ужо дословно. Але Трамп сказал, что в прынцыпе гэта добра, што Путін так лічыць, што гэта ні на што не паўплывае, і прапановвае яму павярнуцца да гэтага пытання праз 6 месяцаў. Ну, нібыта 6 месяцаў гэта ўсё круціцца, вярцецца, і потым ужо паглядзіць, як яно працуе. Хаця шосьці мне падказвае, што 6 месяцаў наўрад ці шосьці толькі глобальны змен. Так, мабыць, нейкія моманты будуць там працаваць, але калі браць загальны стан, скажем так, не навуковымі метадамі пабачыць, як вось гэтыя санкцыі, там сённяшнія, дзейнічаюць на дадзены момант, так яны паўплываюць на эканоміку Расіі, мы не зможам. Без мікраскопа мы гэта не ўбачым. Але пры гэтым што можна адзначыць пазітыўнага, калі можна, в прынцыпе, тут пазітыўнае в этой сітуацыі бачыць. Таму што пазітыўна тое, што пазітыўна тое, што пра што я ўласна гаварыў. Не тое, што гэта пазітыўна, але гэта, скажем так, прадбачна. Тое, што по факту не важна, што гаворыць Трамп, важна тое, што робіць Трамп. Таму што вельмі часта ягоныя дзеі і словы гэта, в прынцыпе, розныя сферы дзейнасці, і мала даволі невялікі адсотак таго, пра што ён казаў, ён в прынцыпе потым здзейсніў. Сёння ён там хоча атрымаць Нобелевскую прэмію міру, а заўтра ён хоча бамбіць ужо Колумбію, Венесуэлу, там адну з тых латынаамерыканскіх краінаў, спасылаючыся на тое, што там наркакартэлі, якія там захапілі ўсю краіну і заваливаюць Сполученыя Штаты наркотыкамі. І як гэта ўкладаецца ў розуме аднаго чалавека, што сёння ты хочаш Нобелевскую прэмію міру за прыпыненне войнаў, якіх ужо там 9 нарахаваў. Шчыра кажучы, збіўся з падрахунку. А заўтра ты кажаш пра тое, што ты будзеш бамбіць.
бомбіць, ну, не Донбас, звычайна, але будзеш бомбіць там Украіну незалежную. Штосьці не падабаецца, як, мовна кажучы, геапалітычна дзейнічае. І нібыта злачынцы захапілі ўладу і уяўляюць пагрозу Сполучених Штатів. Як він говорить, де сьогодні, завтра інше, здивуюся, якщо він через 2 тижні не скаже, що Путін норм чувак. Одним словом, стара людина. Ну, можна і так сказати. Тому, наприклад, коли мені пише Тимур Філоненко, всім тут, ну, я сподіваюся, всім знайомий блогер, а зараз воєнний, ось і пише, типу, ти читав там заяву, все, пізда, нам там Абела, ось і тут Трамп, і він знову переобувся, Путіну його вже друг, товариш, брат, як далі жити, чи варто там робити, подумати і так далі. Ось, я завжди кажу, що у мене, в принципі, на те, що каже Трамп, щиро кажучи, похуй. Тому що мало з того, що, ну, як я і зазначав, мало з того, що він каже, він потім наводить до деяких конкретних справ. Ось, мабуть, гэта ўжо і простое, што ён стары і просто там не памятае, што ён казаў, і не разумее, не усвядомлівае, што гэта трэба давесці ўсё ж таки до конца тое, што пра што ты кажаш. Ось, і проста нейкія іншыя там гэтыя самыя ягоныя там штукі. Ось, і проста ў яго як вельмі добра развітыя когнітыўныя навычкі. Карацей, ну, не атрымліваецца ў яго неяк засярэдзіцца на нейкай адной справе, калі ён, я не памятаю, як называецца гэта тып людей, якія на доўгі час не могуць засяродзіцца на нейкай адной справе. Напрыклад, сярод сабак ёсць такая парода, як хаскі. І іх вельмі цяжка дэсыраваць, тому што яны даволі, скажем так, гіперактыўныя і вельмі хутка ім набрыдае нейкая справа адна, яны пачынаюць шукаць нейкую іншую справу, і праз гэта яны не могуць доўгі час канцэнтравацца на нейкай ось адной пастаўленай ім задачы. Ось дзесьці ёсць Трамп схожы на ось такого, на прыстарэлага хаскі, які ось паўсюль хоча быць прысутным, паўсюль там пхае свайго носа, паўсюды там носіцца, бегае, ось, бо яму ўсё трэба, ўсё яму цікава, ось, але, скажем так, засярэдзіцца, сканцэнтравацца на чымсьці адным для яго складана. Таму што, ну, такая ось псіхалогія у гэтай сабакі, што не можа хаскі, калі яго, скажем так, з маленства не вучыць, так, все, павярнуўся інтэрнэт, тут трошки, можна так сказаць, адбылося ДТП з проводам інтэрнэту. Таму я зараз перайшоў на Wi-Fi, калі штосьці будзе пагана з інтэрнэтам, ва ўсім будзе вінны Ілон Маск. Ён і так там не вельмі, яшчэ бы щось пра яго даўно не чуў. Дзесьці там на палове шляху да Марсу дзесьці. Ось, карцей. Складана Трампу засярэдзіцца, сканцэнтравацца на нейкай адной задачы сваёй. Ён хоча прысутнічаць паўсюду і адразу, усюды ён пхае носа, і калі там штосьці не дае яму нейкага задаволення маральнага, яму гэта стае нецікава, і ён шукае тое, дзе ён можа атрымаць гэтае самае маральнае задаволенне. І таму ён ось так ось пераскоквае з адной падзеі на іншую, з адной вайны на іншую. Ну, і як я казаў, што сёння ён хоча там
прэмію міра, таму што овер дахуя воін ён спыніў, ніхто столькі не рабіў. А заўтра ён ужо хоча бамбіць там Калумбію, Венесуэлу, яшчэ наркакартэлі захапілі ўладу. Таму звычайна, калі я заспакойваю Тымура, я яму кажу, гэта не трэба спрымаць сур'ёзна тое, што ён кажа, таму што тое, што ён кажа, не заўсёды адпавядае таму, што ён потым зробіць. І у гэтым можна сказаць такі своеасаблівы плюс Трампа. Вось можна з ягоных слоў можна думаць, што ўсё, пізда прыплылі, нічога не будзе, там ні пастачання зброі, ні падтрымкі, ні фінансавай, ні палітычнай, ні будь-якой іншай. Але па факту ўсё потым апыняецца парод, там і зброю гатовы Трамп ужо прадаваць, і падтрымлівае Зеленскага там самітах. Такія, карацей, старческія штучки Трампа. Вони то можуть говорити, що хочуть. Тут основні питання до того у нашого уряду. Ми ці 3,5 роки могли бути в рази автономніше. Але в нас, як ніхто не думав на 2 кроки вперед, так і не думає. Ну, я можу сказати, що і так, і ні, тому що, наприклад, Україна, вона все ж таки залежна. Тому що шмат працэсаў ва ўкраіне досі не наладжаны. Прычым не наладжаныя не тое, што вось там столькі вайна, а працэсы не наладжаны. Яны не наладжаныя яшчэ з часоў савецкага звязу. Таму што шмат якія сістэмы, у тым ліку, як гэта называецца, пеніцыярная, ці як карацей, з турмамі сістэма. Ось, яна не працуе. Ось, таму што так, турма мае перавыхоўваць людзей, а па факту яна больш крымінальнымі выходзіць з турмы, патраплялі в яе. Мае быць наадварот, як гэта працуе, скажем так, в краіне. Ось, і такіх ось момантаў шмат. Просто не выпрацавана сістэма. Праз што яна ось не выпрацавана, гэта ўжо іншы там расійскі ўплыў, праз ранне Расіі аддаліць Украіну заходніх стандартаў і наблізіць да нейкіх старых савецкіх стандартаў. Ну, тут можна што заўгодна сюды даплетаць, але факт застаецца фактам, што шматлікія ўсялякія працэсы, скажем так, малі бы набліжацца ўжо больш да еўрапейскіх по краіне, не набліжаюцца да іх. Яны больш блізкія расійскіх цалковых. Ось, і таму казаць, што вось Украіна магла бы быць у разы аўтаномнейшай, ну, магла бы быць у разы аўтаномнейшай, напрыклад, калі б зразу пасля там развалу савецкага разу пачала б там распрацоўваць карысныя капаліны, пра якія, напрыклад, свалі гэтую угоду з Трампам, за якую ўсе раптам забыліся. Праз выдобытак вось гэтых карысных капалін Украіна магла стаць. Мог ужо распрацоўкі усялякіх нафтавых і газавых здабуткаў, яны праводзіліся большымі маштабамі, таксама Украіну больш, скажем так, адарвана Расіі. Але все могло бы быць інакш. Гэта не Віснік, гэта Ілон Маск, підар. Ось, все ж таки адваліўся інтэрнэт, я зноў узяў у гэтай домашні па дратах якісь. Такая ось сітуацыя. Рефлексую, як Украіна, на тое, што адбываецца. Абарвалі мне одну сетку, я падключаюся да іншай. Ось. І чому тут перавага Расіі ёсць вось у плане рефлексіі, што Расія задае, скажем, тэмп гэтым всялякім рухам. Бо пакуль Расія не пачне там штосьці дзейнічаць,
Украіна не зможа на гэта падгатавацца. Пачалі там шахедамі страляць, пачалі тут нейкі прыдумваць групы далей, дроны перахоплівачы і гэтак далей. І Расія, яна бачыць, што щосьці працуе, щосьці ёсць такое вось таннае, напрыклад, такое як шахед, атрымліваюць тэхналогію вырабніцтва і пачынае гэта ўсё маштабаваць. Украіна ў даным выпадку працуе як рэфлексія. Яны бачаць, што щось адбываецца, тады ўжо рэагуюць на тое, што ўласна адбываецца. Так, бачу, што там на пару хвілінак трансляцыя адстае. Зноўку гэтыя пры абрывы сеткі трошкі ўсё пазбівала. Але нічога. О, яшчэ цікавага з тым, што там ёсць у мяне ў назве стріму. Яшчэ адну вайну спыніў Трамп, можна сказаць, так па шляху. Есці там нейкая, я не памятаю, якія краіны, там Камбоджа, М'янма, ці щось такое. Мне здаецца, што ў Трампа ў камандзе проста ёсць чалавек, ці там некалькі людзей, якія проста там гугляць, паміж якімі краінамі афіцыйна была аб'яўлена вайна, але афіцыйна гэтая вайна скончылася краінамі, і гэтыя людзі нібыта шукаюць гэтыя краіны, а Трамп з імі потым афіцыйна, скажу, у прысутнасці Трампа афіцыйна паміж гэтымі краінамі падпісваюцца ўжо гэтыя самыя дамоўленасці пра там прыпыненне вайны і спынення вайны. Трамп такім чынам зарахоўвае сабе чарговую спыненую вайну. Таму рэальна выглядае, што проста уласна ёсць такі чалавек у камандзе Трампа, які шукае, дзе там якая вайна ўжо даўно спынілася, але афіцыйна яшчэ продовжує. Але гэта нічога не заважае Трампу знову, що адна з самых кровопролітних воєн, про якую, акрамя Трампа, ніхто і не чув. Поміж ось Шапаникс, поміж Камбоджею і Таїландом. Я не чув про війну поміж Камбоджею і Таїландом. Це там була нейка звиш кровопролітна війна, щоб ООН прям ридав і плакав від цієї війни. Ось тому такое. Ось, в принципі, на гэтым тыдні больш такіх навінаў не было. З станоўчых навінаў, да, щось хочу адзначыць тое, што ёсць дамова між Украінай і Швецыяй, што Украіна будзе атрымліваць гріпіны. Прычым там даволі модыфікацыі гэтай гріпін є. Ось, якія все, акрамя Трампа, лічаць, што значна лепшыя за 15. І да таго ж Украіна будзе атрымліваць іх мадэрнізаванымі і адпаведнымі сучаснасці, сучаснай рэчаіснасці, а не тое, што там раскансервованыя Сполучанымі Штатамі, якія там ужо маральна, скажем так, больш нават застарэлыя, ніж тыя ж самыя савецкія мі. Украіна магла ці літакі яшчэ ранейшыя атрыматы, як бы не бралі F-16. Ну, з F-16 там свая эпопея, бо казалі, на пачатку былі адныя тэрміны атрымання, потым іншыя тэрміны, і паміж першымі тэрмінамі атрымання і фактычным атрыманнем яшчэ дзесь год прайшоў. Гріпін кращий літак от F-16. Ну, звичайно, тому що Гріпіни почали розробляться вже коли F-16 випущені, а їх адмовлялися брати, які міражі, ті ж самі французькі, простое, що нібито різні самі системи керування
пад кожную сістэму, пад кожны самалёт было асобна навучаць экіпажы. Не працавала ўсё так, як старымі савецкімі самалётамі, напрыклад, мігі летаць і на 29-м, і на 31-м, і на 33-м, на сушке. Бо там плюс-мінус все однолькавае. Кіраванне і бартавыя ўсе прылады. І гэта. Тут трошкі іншая сітуацыя. F-16 по тому ж самому прыладам бартавым і так далей яны значна адрозніваецца ад тых самых гріпенаў і міражоў. Таму ад гэтай ідэі адмовіліся у свой час, спадзяючыся, што F-16 будзе овер дахуя, але, як паказала практыка, іх стала, па-першае, не овер дахуя, як хацелася б, не столькі, а па-другое, што яны не прайшло. А па-другое, гэта тое, што добра. Ось, тут мне трошки задачу нарезали по стриму. Ось, а па-другое, гэта тое, што не настолькі ўжо добра сябе F-16 паказалі непасрэдна на полі бою. Бо так, яны там маюць нейкія перавагі, нейкія свае недолікі, нейкія свае перавагі, але праз тое, што, па-першае, іх там не так шмат атрымлівае Украіна, як хацелася б. Нема такого, що там все запыты, скажем так, паветраных сілаў закрываюцца, уласна, праз гэты F-16. Таму ёсць сэнс, так, расшырваць вось гэтую самую номенклатуру самалётаў, і нават нягледзячы на тое, што трэба там вывучаць новыя экіпажы розныя. Гэта все адно гэта лепш сидзець і чакаць F-16, якія там прыйдуць. Не вельмі яны там ужо так адпавядаюць сучасным, скажем так, нормам вядзення вайны. Бо дані у Верховній Раді ми могли отримувати трохи пізніше і отримати сотню грипенів. До них літаки авакси. Хотілося б як краще, а зробили все як завжди. Знову ж, хотіли отримувати, тому що, скажімо так, нам обіцяли в Україні ебейшую кількість F-16, там всі країни підписували, ми там дадим, і ми дадим. Все по факту отрималося все, що я ніхто не хто може давати, той дає, а хто казав, з усіх, хто казав, що певна кількість зайшла. Ось, тому так, ёсць такія ось, мовно кажучи, прайобы. Можна було лепш, але ўжо сталася. І ў любым выпадку ўжо, скажем так, підписаний контракт. І, здаецца, калі не памыляюся, праз 3 гады ўжо прымаць гэтыя літакі, самалёты. Але там, здаецца, ёсць нейкія пункты дамоўленасцяў пра тое, што і раней Украіна ўсе гэты, скажем так, ужо пачаць атрымліваць першыя самалёты. А вось гэтым контрактам быў падпісаны. Ось таму ёсць станоўчыя моманты. Ось, у прынцыпе, на гэтым мне ўсё. Нагадваю, што вы можете паставіць падабайку, што вельмі карысна. Таксама напісаць каментар без глузду прекрасны, 15 словаў. І навошта гэта неабходна? А гэта неабходна для таго, каб алгарытмы Ютуба працавалі і спрымалі гэта відэа цікавае гледачам і прапаноўвалі яго як мага
Калі вы поставілі падабайку, напісалі каментар, але ўсё адно там яшчэ працавалі, спецыяльна для вас ёсць вось гэты QR-код, дзе дапамогаю інструментаў Манабанку вы можете падтрымаць канал матэрыяльна. Таксама на Манабанку ёсць пасыланне унізе пад гэтым відэа. Таксама, калі вы дзесьці знаходзіцеся за мяжой і у вас няма магчымасці банку, для вас ёсць платежная сістэма. Вось пасыланне на электронную пошту, да якой прывязаны вы таксама і дарэчы, анансую так трошкі наперад процягам наступных цікавую гісторыю часцінамі выкладаць, таму подписывайтеся. YouTube, Telegram, Instagram, TikTok, пакуль яго яшчэ не адкрылі. І будзеце ўсё бываецца. Там гісторыя вельмі так цікавая. Ось, дзякую ўсім, хто прысутнічаў, хаця по факту, акрамя пана Х, ніхто створываў. Адно дзякую за то дзеле. Дзякую пану Х, што пісаў тут свае думкі, ставіў і гэтак далей. Чакаю вас праз тыдзень у гэты ж сам час о 9 гадзіне. Дар'я Кірі тут подбегла под конец стріму. Чакаю вас праз тыдзень у той же самый час о 9 гадзіне. Калі шосьці раптам буду стрымлівацца, звычайна я роблю канале, на які раджу падпісаць пасыланне унізе пад відэа. І слава Україні!